Далей аб'явіўся зноў Ісус вучням каля мора Тыберыядскага, а аб'явіўся ім так. Былі разам Сімон Пётра і Тамаш, званы Дыдымас, Натанаэль, які быў з Каны Галілейскай, і сыны Зебядзея, і два іншых з вучняў яго. Кажа ім Сімон Пётра: «Іду лавіць рыбу». Кажуць яму: «І мы пойдзем з табой». Дык пайшлі і селі ў лодку, і ў тую ноч нічога не злавілі. А калі настала раніца, стаў Ісус на беразе, але вучні не пазналі, што гэта Ісус. Кажа ім затым Ісус: «Дзеці, ці маеце што есці?» Адказалі яму: «Не». Дык сказаў ім: «Закіньце сетку па правы бок лодкі і зловіце». Закінулі тады, і дзеля мноства рыбы не маглі выцягнуць сетку. Тады той вучань, якога любіў Ісус, кажа Пётры: «Гэта ж Господ». Дык Сімон Пётра, пачуўшы, што гэта Господ, апрануў туніку, бо быў голы, і кінуўся ў мора. Іншыя ж вучні прыплылі ў лодцы, бо былі недалёка ад берага, каля 200 стадый, цягнучы сетку з рыбаю. А калі выйшлі на бераг, убачылі раскладзеныя вуглі і рыбу, пакладзеную зверху, і хлеб. Кажа ім Ісус: «Прынясіце тую рыбу, што цяпер налавілі». Дык пайшоў Сімон Пётра і выцягнуў на бераг сетку поўную вялікіх рыб, якіх было 153, і хоць было так шмат, сетка не падралася. Кажа ім Ісус: «Ідзіце, ешце». Але ніхто з вучняў не адважыўся спытацца ў яго: «Хто ты?», бо ведалі, што гэта Господ. Ісус падышоў, узяў хлеб і даў ім, падобна і рыбу. Гэта ўжо трэці раз аб'явіўся Ісус вучням сваім пасля ўваскрэсення з мёртвых. Дык калі яны наеліся, кажа Ісус Сімону Пётры: «Сімоне Йонаў, ці любіш мяне больш за гэтых?» Кажа яму: «Так, Господзе, ты ведаеш, што я люблю цябе». Кажа яму Ісус: «Пасі ягнятак маіх». Кажа яму ў другі раз: «Сімон Йонаў, ці любіш ты мяне?» Гаворыць яму: «Так, Господзе, ты ведаеш, што я люблю цябе». Кажа яму: «Пасі авечкі мае». І кажа яму ў трэці раз: «Сімон Йонаў, ці любіш ты мяне?» Засмуціўся Пётра, што ўжо ў трэці раз сказаў яму: «Ці любіш ты мяне?» Дык кажа яму: «Господзе, ты ўсё ведаеш, ты разумееш, што я люблю цябе». Кажа яму Ісус: «Пасі авечкі мае». Сапраўды, сапраўды кажу табе, калі ты быў малады, падпярэзваўся сам і хадзіў, куды сам хацеў. А як састарэеш, выцягнеш рукі твае, ды хто іншы цябе падпярэжа і павядзе туды, куды ты не хочаш. А гэта сказаў, паказваючы, якой смерцю ён праславіць Бога. Ды гэта сказаўшы, кажа яму: «Ідзі за мной». Пётр, аглянуўшыся, убачыў за імі таго вучня, якога Ісус любіў, які на вячэры прытуліўся да грудзей яго і сказаў: «Господзе, хто гэта, што цябе выдае?» І калі ўбачыў яго Пётра, кажа Ісусу: «Господзе, а з гэтым што будзе?» Кажа яму Ісус: «Калі я хачу, каб ён застаўся, пакуль прыйду, што табе да таго? Ты ідзі за мной». Разышлася тады вестка між братамі, што вучань той не памрэ, але Ісус не сказаў «не памрэ», а толькі «калі я хачу, каб ён застаўся, пакуль прыйду, што табе да таго?» Гэта той вучань, які сведчыць пра гэта і напісаў гэта,
і мы ведаем, што сведчанне яго праўдзівае. Ёсць яшчэ шмат іншага, што ўчыніў Ісус, але каб усё запісаць падрабязна, дык, думаю, не змясціў бы ўвесь свет кніг, якія меліся б быць напісаны.